Па-за фальшивым і штучним раєм. Бяжыце ўсе! Існуе чароўны і жорсткі свет. Гэта тое, што нам пакінуў Норман? Так! Яно прывядзе нас да Мінервы, які дапаможа нам. У глыбіні гэтага бязмежнага лесу. Вам туды. Крона казала, што звонку існуюць яшчэ людзі. Хто ты? Што ты? Чаму дэманы дапамагаюць людзям? Вы ж дэманы, так? Ты і той, што ззаду. Дэман. Мяне ўжо даўно так ніхто не называў. Эма! У яе адкрываюцца раны. Усё скончана. Здавайся. Дзе ўсе? Яны зніклі? Не можа быць. Вы спазніліся. Усе ўжо загінулі. Што за мяне так? Яны такія бледныя. У вас атрымалася збегчы адтуль. У свеце поўным адчаю. Дзеці працягваюць змагацца. Я выжыву. Я бараню маю сям'ю. Ты не можаш абараніць сям'ю, калі не ведаеш, як змагацца. Воля, гэта цудоўна, але ж і складана. Абяцаны Неверленд. Другі сезон. Глядзіце па-беларуску на сайце anibel.net у 2021 годзе. Яшчэ пачуемся.